Арганізм Александра просто аказаўся такім, дзякуй Богу, дастаткова моцным. То становіцца вельмі добра, і як бы мы ідзем наперад, то на два крокі наперад, крок назад. Вас называют чэрам-кардыналам вашага мужа. Одна страна, один президент. Одна страна, один президент. Людзі, которые нас глядзяць, ёсць беларускі універсітэт абсалютна бясплатны за мяжой. Так. Калі ў краіне дрэнна, то людзі становяцца мігрантамі. Яны бягуць з гэтай краіны. І гэта таксама праблема для суседніх краінаў. Сёння у нас у гасцях Інна Кулей, жонка былога кандыдата ў прэзідэнты Александра Міленкевіча. Вельмі часта яе называюць архітэктаркай поспеху Міленкевіча. Мы пагаварылі пра іх гісторыю кахання, пра тое, як яны змянялі Беларусь пачынаючы з 90-х, пра падзеі 2006 года, а таксама пра здароўе Міленкевіча, які зараз мусіць праходзіць працэс рэабілітацыі пасля цяжкой хваробы. Будзьце разам з намі, стаўце падабайкі, пішыце каментары, глядзіце канапу на свабодзе. Ніна, вітаю вас. Прывітанне. Калі вы звярнуліся з заклікам да беларусаў наконт збору грошай на рэабілітацыю гаспадара Александра, грошы сабралі трошачкі больш як за суткі. На вашу думку, пра што гэта сведчыць? Пра Александра, пра беларусаў? Я думаю, што гэта і тое. Таму што я сама працавала з салідарнасцю, у камітэце салідарнасць. Таму ведаю, што беларусы вельмі адгукаюцца, яны эмпатычныя, такія, скажем, прыязныя, гатовыя працаваць талакой, дапамагаць адзін аднаму. Таму мы верылі ў тое, што як бы водгук будзе. Ну і, канешне, спрацавала, напэўна, павага да Александра. Это таксама такая адзнака своеасаблівая, што ён як бы чалавек, які ўспрымаецца такім добрым чалавекам, важным чалавекам. І таму людзі адгукаліся вельмі станоўча. Раскажыце то, што можаце пра зараз яго стан здароўя. Ну, я б сказала так. На жаль, это увесь час гэта такія арэлі. То бок, то становіцца вельмі добра, і як бы мы ідзем наперад, то на два крокі наперад, крок назад. Таму што ўсё ж такі гэта мозг. І мозг – гэта такая рэч, нельга сказаць, што непрадказальная, таму што дактары яны ведаюць, што адбываецца і так далей. Але прагнозы, такія станоўчыя прагнозы, ніхто не ставіць. Назіраем, проста глядзім. І арганізм Александра проста аказаўся такім, дзякуй Богу, дастаткова моцным. Вось гэта пашкоджанне не такое сур'ёзнае ў сэнсе якраз адчуванняў маўлення, памяці і так далей. Вось гэта вельмі добра, што гэта захавалася. Але, канешне, рухальная частка, тое, што чалавек такі доўгі час знаходзіцца ў ложку, гэта, канешне, вельмі цяжкая рэч, таму што вось тут якраз рэабілітолагі працуюць з тым, каб саджаць, каб спрабаваць ужо паставіць на ногі, каб можна было утрымаць пазіцыю і так далей. Вось гэты стан, канешне, цяжэйшы. І таму атрымліваецца так, што тыя бактэрыі, якія набыліся, як я ўжо пісала, у шпіталі, яны у такім паўсонным стане. І ў кожны момант яны могуць то адна, то другая ажывіцца. І гэта не тое, што імунітэт і так ужо вельмі слабы, але гэта проста адкатвае назад трошкі і заставляе проста пачакаць, пакуль фізічны стан узновіцца. Давайте паговорым пра Александра і пра вас. Я веру тое, што вельмі хутка, калі накрыяем, мы таксама сюды запросім з ім паговорым. Але нездарма я запрасіў вас, таму што вельмі часта, калі пра вас кажуць, як пра Інну Кулей, вас называюць чэрам-кардыналам вашага мужа. Што вы вельмі часта як бы маеце такую пазіцыю, ведаеце, як Хілары Клінтон стаіць за поспехам свайго мужа. Як бы вы самі на гэта адказалі? Ведаеце, я думаю, што гэтую думку прыдумалі менавіта ў 2006 годзе. І я звязваю гэта з уладнымі структурамі, сілавымі структурамі, якія ўсё, што хочаш, могуць прыдумаць. І там хатняй гаспадыні з котлетамі назваць Святлану Ціхановскую і Александра Міленкевіча там слабым ці яшчэ штосьці, што ім хтосьці кіруе. Гэта абсалютная неправда, таму што тое, што мы як бы
Два чалавекі, якія умеюць кіраваць, умеюць ствараць новае, гэта праўда, але гэта якраз надае моцы аднаму і другому, таму што мы можам параіцца, мы можам падтрымаць адзін аднаго. А Александр вельмі моцны сам па сабе чалавек, і кіраваць ім абсалютна немагчыма, таму што ён прыслухоўваецца да парады, да думкі іншых. Ён у гэтым сэнсе такі адкрыты дэмакратычны чалавек, але рашэнне потым наспявае ім асобна, і ён як бы яго даводзіць. Это нармальная пазіцыя дэмакратычнага кіраўніка, калі выслухваецца кожны, а рашэнне прымае кіраўнік. Вельмі мала пра ваше такое асабістае жыццё, нават падчас кампаніі 2006 года гаварылася. Ну, гаварылася толькі, што вы там сустрэліся, што гэта не першы шлюб, напрыклад, але не больш за тое. Вы як намысна гэта рабілі, не расказвалі, ці проста тады не было цікавасці, бо не было такой, не ведаю, культуры селебрыці? Я не думаю, што гэта спецыяльна ці не спецыяльна. Проста, напэўна, ў той час палітычная складаючая была больш важная, чым такая асобская. Гэта сапраўды, мы сустрэліся, гэта другі шлюб, мы сустрэліся ўжо такімі дасведчанымі сталымі людзьмі. Вось, наша шчасце, што мы захавалі адносіны з нашымі як бы першымі сужанцамі, і у нас вельмі цёплыя адносіны. То бок мы і перазвоньваемся, і падтрымліваем адзін аднаго, і з маім былым мужам, і з былой жонкай Александра. Таму мы проста ішлі такім шляхам, што нашыя дзеці мусяць набываць, а не траціць. І сям'я мусіць толькі расці, а не памяншацца. І таму гэта ўдалося, і мы вельмі шчаслівыя. А скажыце, а вас палітыка звяла разам? Таму што вы таксама працавалі ў грамадскім сектары Берасці, так? Была арганізацыя «Вежа» такая, калі не памыляюся. Вы там сустрэліся, ці якім чынам гэта адбылося? Гэта праўда, але «Вежа» стварылася пазней. Я працавала як трэнер-кансультант амерыканскага фонда «Каунтэрпарт». І з гэтым фондам мы проста праводзілі трэнінгі па развіццю, грамадскаму развіццю, па развіццю грамадскай арганізацыі, канфлікталогіі, стварэнню арганізацыі, стварэнню каманды, фінансавай складаючай і так далей. І з гэтымі трэнінгамі мы аб'ехалі практычна Украіну, таму я яе ведаю вельмі так блізка, і Беларусь таксама. І вось у гародні, калісьці прыехаўшы на такі трэнінг у ратушу, якую той час кіраваў Александр Міленкевіч, мы пазнаёміліся. Чым ён вас захапіў, або як вы звярнулі на яго ўвагу? Невядома, это божая нейкая, не ведаю. Гэта проста такая аднамомантавая рэч. Это каханне з першага погляду. А колькі вам, прабачце, тады было гадоў усім разам? Александр старэйшы за мяне на 13 гадоў, мне тады было 37. І вы адразу стварылі сям'ю, як так хутка, так? Не. Мы практычна 5 гадоў мы былі разам. Праз літаральна там некалькі месяцаў мы сказалі сваім дома, таму што і ён быў жанаты ў гэты час, і я была замужам. Але не складалася ў сем'ях, гэта было вядома, і інакш бы, скажам, два адказных чалавека не паглядзелі б адзін на аднаго. Напэўна, ні там, нешта кульгала. Вось. І мы проста ім сказалі, але на працягу наступных 5 гадоў мы стараліся прызвычаіць атачэнне і першую чаргу сваіх блізкіх да гэтай думкі. Таму што бывае так, што здаецца, што, ну, ведаеце, у сівую бораду там без, так, як у вас, Зміцер, альбо што нешта там перамкнула ў галаве, захацелася чагосьці новенькага, там, свеженькага і так далей. Але проста час паказаў, што гэта сур'ёзна. Вось. І праз 5 гадоў практычна мы пажаніліся. Дарэчы, вы зараз сказалі, і я прыгадаў, што вось гэты момант з вашага асабістага жыцця ў 2006 годзе это адзіны, который быў такі больш-менш вядомы, што вы захавалі адносіны як бы з папярэднімі сужэнцамі. І гэта вельмі вялікая рэдкасць. Калі ўдаецца штосьці такое ў нармальных адносінах застацца, размаўляць, паважаць, не быць агрэсіўным. Скажыце, як это ўвогуле такое магчыма? Ну, гэта, я думаю, што гэта дзякуючы абодвум бакам. То бок гэта не значыць, што мы вось так стараліся, і так вот іх пераканалі. Я думаю, што гэта такая унутраная спеласць усіх удзельнікаў вось гэтай сітуацыі. Таму што гэта не адразу, канешне, таму што
І мы разгубленыя былі вось такой сітуацыі, і, канешне, і нашыя там другі бок. Але я думаю, што вось гэта жаданне ствараць, а не рушыць. І яшчэ раз паўтараю, такая унутраная спеласць кожнага, яна да гэта прывяла. Ну, напрыклад, учора быў дзень народзінаў майго сына Ігара. І практычна адной з першых мне тэлефанавала Натальша, гэта першая жонка Александра, і віншавала з днём народзінаў сына. Вось. І тое ж самае мой былы муж Владзімір, ён таксама ўвесь час як бы і звоніць, і падтрымлівае, і мы перапісваемся. Не толькі са мною, з Александром таксама. Наша ўжо светлай памяці, як яна мне прыходзіцца, мама мужа, моя свекроўка. Так, моя свекроўка Фаіна Арсеньевна, якая ў Латвіі жыла і жыве, яна проста ў адзін момант сказала, што у мяне былі сын і невестка, а цяпер сын і дачка. І калі вы сышліся, вот скажыце, вы тады займаліся яшчэ абодва грамадскай дзейнасцю, і вы ўжо ў гародні таксама былі, ці не? Не, я не была ў гародні, я была якраз, я кажу, як у Берасці, як трэнер-кансультант фонда «Каунтэрпарт», і пазней уже сама, як бы набраўшыся вось гэтых ведаў, стварыла, ну, заснавала, можна сказаць, таму што стварылі мы разам камандай. Вось гэты Берасцейскі абласны цэнтр падтрымкі грамадзянскіх ініцыятываў «Вежа». А што гэта такое, чым вы займаліся? У той час, як вы разумееце, не было яшчэ столькі інтэрнэту, кампутараў і так далей. І гэта была магчымасць, па-першае, даць людзям магчымасць выйсці ў сусвет, таму што там быў такі як бы кампутарны, ну, не можна сказаць клас, але вучоба там таксама была такая кампутарная. Але гэта была магчымасць скарыстацца ўвесь час бясплатным, бескаштоўным інтэрнэтам. Была магчымасць сустрэцца ў гэтым месцы, таму што гэта была такая прастора, як сёння называюць. Вось, гэта быў пошук спецыяльны белых варонаў па ўсёй вобласці. То бок мы ездзілі па розных вёсачках, гарадках і так далей, і адшуквалі тых людзей, якім не ўсё роўна, якія займаліся з дзецьмі, напрыклад, там фотаздымкамі, якія плелі кошы, якія танцавалі па-беларуску, якія размаўлялі на беларускай мове, якія краязнаўствам займаліся і так далей. І мы іх проста стараліся, па-першае, пазнаёміць адзін з другімі, каб яны проста набывалі вось гэтага досведу адзін ад другога. А па-другое, у нас была магчымасць падтрымаць іх маленькімі грантамі, яны ўдзельнічалі ў конкурсах, і гэта была такая першая ступеня, ад якой яны пачыналі сваю дзейнасць. І потым былі такія выпускныя, можна сказаць, дзе зноў-такі тыя, хто атрымаў гэтыя праекты, яны прэзентавалі гэтыя праекты, расказвалі пра іх. Это былі з аднаго боку такія часы, у якіх ціснулі грамадскую дзейнасць. Это якія прыблізна гады? Гэта прыблізна вось ад 98-га да практычна, ну, у першым годзе ўжо, калі Семён Домаш ішоў на выбары, ўжо пачалося такое націск такі, нас ліквідавалі, але гэта яшчэ меней, болей можна было нешта рабіць. Вось. І гэта была такая, як бы такі цэнтр грамадзянскай актыўнасці. Это тое, што сёння называюць экстрэмістамі. То есть вы гадавалі, можна сказаць... Ну, канешне. Так, галоўная думка была такая. Калі рабілі, напрыклад, фотаздымкі, вось быў у нас такі праект, дзе фотограф мясцовы рабіў фотаздымкі з дзецьмі. І яны рабілі фотаздымкі, што ў нашым мястэчку цудоўна, а што ў нас дрэнна. І 2 такіх альбомы дарылі ў сельскі савет, каб там паглядзелі, што і як. Ну і, канешне, гэта... Кожнае пытанне ў такой працы, яно палягае на тым, што ты пытаешся, для чаго? Для таго, каб гэта змянілася на лепшае. Для чаго? Каб Беларусь змянілася на лепшае. Каб у нас як бы кожны адчуваў сябе грамадзянінам, каб кожны меў права гэта змяніць і хацеў гэта змяніць. Вось такія рэчы. То, канешне, гэта экстрэмізм абсалютны. А Александр у той час таксама ён займаўся ратушай гарадзенскай. У той час так Александр ўжо зышоў з пасады мэра ў 96-м годзе, і у яго таксама была, ён быў такім кіраўніком вось такой блізка такой арганізацыі ратуша.
Потым гэтыя арганізацыі, іх было 6 у кожным раёне. Гэта былі грамадзянскія ініцыятывы ў Гомелі, гэта быў фонд Сапегі ў Вітэбску, і гэта быў кола сяброў у Магілёве. І ў Менску асамблея неўрадавых арганізацый. Мы ўсе аб'ядналіся ў такую беларускую асацыяцыю рэсурсных цэнтраў. І вы скажыце, сёння такія арганізацыі, которые тады вы узначальвалі, ввялі, іх, як бы, я ўжо казаў, назвалі экстрэмісткімі, у Беларусі іх дзейнасць забароненая, таму што ўлады лічаць, што дзякуючы гэтаму адбываецца падрыхтоўка некага перавароту, таму што вы рыхтуеце актыўных людзей, як вы самі сказалі, неабыякавых. Тым больш, што гэта спансаруецца пераважна так званымі грантамі. У нас гэта слово такое мацугальнае лічыцца чамусьці, хаця ва ўсім свеце гэта абсалютна звычайная практыка. Людзі атрымліваюць гранты ў дзяржавах, дзе все дэцэнтралізавана, все працуе на грантах па вялікім рахунку. Але патлумачце, у чым не мае рацыі ўлада? Чаму замежныя ўрады фінансуюць недзе на Берасцейшчыне дзяцей, которые робяць здымкі і добрыя, і кепскія, і перадаюць у сельсавет? Навошта? Ну, ведаеце, тут я буду адказваць як трэнер, які калісьці ездзіла і на такія пытанні таксама адказвала. Уявіце сабе, што вы пасяліліся ў новы дом. У вас цудоўная кватэра, вы аб ёй марылі, у вас там суперрэмонт, вы хацелі б, каб у вас было спакойна, каб вы маглі прыйсці ўвечары з працы, адпачыць і так далей. Але побач з вамі у суседняй кватэры пасяліўся, ну, скажам так, дзебашыр. Так, дзебашыр, які па вечарах там можа, я не ведаю, крычыць на сваю жонку, дзеці візжаць, там крычаць і так далей. І ён проста паводзіць сябе так, як яму хочацца, так, як яму падабаецца. І ён шкодзіць не толькі вам, а ён шкодзіць і сваёй сям'і, і тым, хто побач і так далей. Канешне, вы не будзеце з гэтым мірыцца. Вы будзеце спрабаваць неяк змяніць гэтую сітуацыю. Можа быць, пераканаць спачатку, можа быць, дапамагчы гэтай сям'і, калі ёй цяжка і так далей. Можа быць, знайсці на яго ўправу, можна сказаць. То же самое тут. По-першае, это, конечно, прадказальныя суседзі. Это краіны, якія дапамагаюць, это краіны, якім хочацца мець прадказальнага, дастойнага суседа, які як бы адпавядае па сваім узроўні развіцці гэтым краінам таксама. Таму нас і вучаць, і даюць нам лепшае, і вось гэтыя гранты таксама падымаюць гэтыя магчымасці. Па-другое, ну, калі ў краіне дрэнна, то людзі становяцца мігрантамі. Яны бягуць з гэтай краіны. І гэта таксама праблема для суседніх краінаў, таму што ім трэба займацца легалізацыяй гэтых людзей, ім трэба шукаць, ім дапамагаць заробкі, працу і так далей. Гэта зноў-такі прыносіць ім нейкія, скажам так, нейкія непрыемнасці. Ну і трэцяе, это проста чалавечая эмпатыя. То бок это тое, што кожны чалавек думае, я падняўся, я дапамагу другому. Прыхільнікі сённяшняй улады Беларусі кажуць, што гэта фасад такі, што зараз вы кажаце. А насамрэч рыхтуюцца неабыякавыя людзі, актыўныя грамадзяне, которые становяцца па вялікім рахунку такімі агентамі ўплыву захаду, зразумела, которые будуць праводзіць палітыку ў інтарэсах іншай дзяржавы. Напрыклад, калі ў інтарэсе дзяржавы ЗША ці там Польшча, каб Беларусь была там беларусізаваная, незалежная, бо тады для іх это моцны буфер ад Расіі, мовна кажучы, і от яны для этого фінансуюць. Ну, ведаеце, і гэта таксама адмаўляць не варта, таму што, ну, канешне, мне здаецца, кожнаму падабаецца, калі свая краіна, якая называецца Беларуссю, размаўляе па-беларуску. Гэта нармальна. Гэта ўвогуле, ну, мы ўжо 100 разоў гаварылі. Дзіўна было б запытаць у француза, ці гаворыць ён па-французску, правда? А ў беларуса пытаюцца, ці вы гаворыце па-беларуску, ці вы толькі па-расійску гаворыце. Таму гэта на самой справе ёсць, што як бы і гэтая складаючая падтрымліваецца іншымі краінамі. А тое, што ўлада так гаворыць, ну, я скажу, што як бы, калі баяцца за сваё месца, то можна прыдумляць все, што заўгодна. І што агенты, і што яшчэ штосьці. То бок да сваіх людзей яны не хочуць прыслухоўвацца. Калі б прыслухоўваліся і адчувалі, што людзі іх выбралі, то гэтага страху абсалютна б не было. А які час вы адчуваеце быў самы лёгкі для такой дзейнасці, для грамадскай дзейнасці ў Беларусі?
Ну, я не ведаю, такого часу, напэўна, і не было. Самыя лепшыя, канешне, часы это былі адразу пасля абвяшчэння незалежнасці. Это было некалькі гадоў там ад 89-90 до 94-го, пакуль прыйшоў Лукашенко. Но ўжо ў 96-м это ўжо пайшлі такія праблемы. А зараз кажуць, што это ліхія 90-е былі. Зараз... Ну, ліхія эканамічныя 90-е, але для грамадскай дзейнасці, як вы запыталіся, это былі не дрэнныя часы. Это былі часы, калі было аднаўленне, адраджэнне, такая як бы сіла ўнутраная, то бок усё, што да гэтай пары стрымлівалася, людзі змаглі это праявіць, казаць у голас. Ну, беларусы вельмі часта называюць пасіўнымі людзьмі, што гэта такія рахманы, памяркоўны народ. Вы як трэнер, спецыяліст грамадскай дзейнасці, як вы ацэньваеце ў параўнанні з іншымі? Можна зварыць кашу з беларусамі? Беларусы не ціхія памяркоўныя, ну, узважаныя, я б так сказала. Беларусы проста... Яны не такія гарачыя, як грузыны. І нават не такія гарачыя, як поўдзень Украіны. Мы адрозніваемся, мы хутчэй такія скандынаўскі народ у гэтым сэнсе, вось, бліжэй да скандынаваў. І таму унутраны стан беларуса, ён такі, скажам, падумаем і зробім. І таму беларусы, яны законапаслухмяныя, яны узважаныя. Гэта нельга назваць памяркоўнасцю. Таму што, як бачыце, калі трэба прымаць рашэнне, вось, напрыклад, зноў-такі па збіранню гэтых дапамогі фінансовай, людзі адгукаюцца проста у тую ж секунду, то бок адразу. Але калі гэта крок, які трэба зрабіць, і падумаўшы, да чаго это прывядзе маю сям'ю, што будзе з маёй краінай і так далей, то людзі проста разважаюць. Это няма такога, што шабельку і наперад. Давайте паговорым пра 2006 год. Гэта вельмі цікавы быў перыяд у вашай, не знаю, палітычнай дзейнасці, таму што як-то і вы, і спадар Александр распачалі эту палітычную кар'еру досыць нечакана, таму што вот калі быў кангрэс дэмакратычных сілаў, дзе выбіралі адзінага кандыдата, Александр Міленкевічаў, кажаце, такой белай варонай быў. Ён такі быў вядомы ў грамадскім сектары, але для людзей ён не быў такі вядомы, он кажа, як там Анатоль Лябедзька, который узначальваў партыю на той час, але выйграў Александр. Зараз вы скажаце, чаму, але скажыце ўвогуле, адкуль ідэя ўзнікла і ў каго, што вот я буду вылучацца адзіным кандыдатам, я пайду ў палітыку? Ну, па-першае, калі вы памятаеце, да гэтага ўжо вылучаўся гарадзенец. У 2001 годзе гэта быў светлай памяці Семён Домаш, і Александр быў кіраўніком штаба у Семёна Домаша. Вось. І мэта і думка была, што Семён Мікалаевіч працягне сваю палітычную дзейнасць. Вось. І як бы немагчыма так аднаразавага кандыдата зрабіць. Это, на жаль, у нас у Беларусі часта атрымліваецца, і беларусы на гэтым вельмі трацяць. Не з таго, што гэтага чалавека трэба каранаваць, а з таго, што проста гэта інструмент, які варта было выкарыстоўваць. Таму так адбылося. Але Семён Мікалаевіч, ён сам адмовіўся. Ён палічыў, што яго здрадзілі, і гэта было праўда, таму што з 5 паказнікаў, якія у той час былі вызначаныя для кандыдатаў, якія ішлі на выбары, у Семёна Мікалаевіча толькі адзін быў, скажам так, не тое, што адмоўны, а пакуль што недастатковы. Гэта фінансавая складаючая. А ўсе астатнія, то бок і станоўчы рэйтынг, і адмоўны, і вядомасць, і ўсё абсалютна гэта было значна вышэйшае за ўсіх астатніх кандыдатаў. Я памятаю расчараванне многіх людзей, калі даведаліся, што Владзімір Ганчарык будзе адзіным кандыдатам, не Домаш. Так, а хто на гэта тады паўплываў? Гэта была такая група, такі як бы збор, своеасаблівы таксама кангрэс. Вось. І рашэнне было прынятае па рэйтынгавым такім галасаванні. Вось былі такія пункты, і як бы пазначалі ў кожнага. Ну і вырашылі, што фінансавая складаючая самая патрэбная. А ў Ганчарыка тады былі маскоўскія грошы, ну это, конечно, не крэмлёўскія грошы, а грошы тых жа беларусаў, якія ў Расіі. Вось. Ну і гэта сваю ролю адыграла. І таму Семён Мікалаевіч, ён, як бы, напэўна, маючы сваю годнасць, я не магу за яго, як бы, казаць, чаму так адбылося, але ён адмовіўся працягваць палітычную дзейнасць. Як вы ведаеце, пазней ён пайшоў дырэктарам на фабрыку, на фабрыку ў Агародні. Вось. І стаяла такое пытанне, таму што людзі, якія падтрымліваюць Семёна Мікалаевіча,
яны як бы гаварылі, што ну, мы адчуваем сябе таксама здраджанымі, таму што яны свае галасы аддалі, яны былі гатовы ісці за ім і так далей. І было пытанне проста, ці вось барц гэты і гэтая група, якой мы працавалі, ці падтрымаюць кагосьці яшчэ, ці гэта будзе вылучэнне ўнутранае. І рашэнне было прынятае ў Берштах пад Гродно. Так, вы раскажыце, што там знаходзіцца лецішча, так, ваше? Так, это можна сказаць нават не лецішча, гэта такі дом, які спачатку быў лецішчам, а потым ужо стаў такім домам, у якім можна жыць і ўзімку і ўлетку. Гэта Шчучынскі раён, так? Это Шчучынскі раён, гэта на тым канцы возера, гэта ўжо Літва. То бок это такое возера. Дом стаіць так, што у нас у вокнах проста возера відаць, і это такое месца сілы для Александра. Это самае лепшае яго месца, там месца дзядуляў бабуляў, дзе ён быў. Ён смяяўся, што калі ён плавае па гэтым возеры, ён адчувае, што продкі з ім гавораць. Вось. Ну і плюс у Берштах калісьці кароль Александр, ён там надаў магдебургскае права Гародні. Это таксама такое месца. Ёсць нават, ну, такое, скажем так, няпэўнае, але магчымае месца, дзе стаяў драўляны палац Александра. І таму там вакол усе вёсачкі, усе мясціны называюцца паляўнічымі такімі назвамі, там воўчыя норы, там яшчэ штосьці, таму што ўсе былі, там не было сельскай гаспадаркі, там было егерства і паляўніцтва. Вось. У Берштах было прынятае рашэнне. Спачатку прапанова была Віктару Карніенку Гарадзенскаму, але Віктар сказаў, што... Гомельскаму. Ой, Гомельскаму, прабачце. Але Віктар сказаў, што ён лічыць, што на карысць Александра, таму што ён бачыў, што атрымаецца больш у яго. І калі... І Віктар пазней, здаецца, стаў кіраўніком штаба з Александром. Так. Не, кіраўніком штаба быў Сергей Калякін. Это правда. Але Віктар меў там... Віктар Карніенка прапанаваў Сергея Калякіна як кіраўніка штаба. Гэта было проста рашэнне на з'яднанне. Это не тое, што было там, вот камуніста паставілі. Гэта было, калі ёсць мэта, і мэта галоўная, это краіна, яе рэчы, якія могуць дапамагчы краіне, там не да сварак, не да вызначэння хто ёсць хто. Калі перамога атрыманая, тады можна парламент, чубы драць, яшчэ штосьці. А калі ісці, скажам, ваяваць, ну так нельга сказаць, калі ісці вызваляць краіну, то, канешне, трэба ўзважваць і працягваць руку кожнаму, каму можна. Вот сёння, калі гаворыць пра падзеі 20-го года, кажа, што вот Бабарыка быў наіўны, таму што была такая моцная сістэма дзяржаўная, дыктатура ўжо з 30-гадовым багажом. Но тады, у 2006 годзе, тады дыктатура была ў сваім росквіце, таму што это нафтавыя даляры ў Беларусь шлі. У прынцыпе, эканоміка тады вельмі моцна расла. Так, правда. І рэйтынг улады, што б не казаць там пра адсутнасць дэмакратыі ў Беларусі, быў вышэйшы, напэўна, чым там зараз і ў 20-м годзе. А тады якое у вас спадзяванне было? Што можна ў такой сітуацыі дамагчыся, калі няма свабодных выбараў, а рэйтынг улады высокі? І гэта, яе называлі рэвалюцыяй годнасцю, 2006 год. Гэта было, ведаеце, это такім чынам, я ця накарміў, ну і маўчы, да? Хлеба і відовішчаў. Таму людзям не хапала вось гэтай унутранай свабоды, свабоды ў бізнесе, свабоды ў навуцы, свабоды ў адукацыі, свабоды ва ўсім. І гэта было адчувальна. То бок это было не за каўбасу. Гэта людзі выходзілі і яны гаварылі, таму што мы шмат праехалі раёнаў, практычна ўсе 113 беларускіх раёнаў і нават маленькіх вёсачак і мястэчак, і проста адчувалі, што людзі гавораць не пра тое, што эканамічны стан дрэнны, а пра тое, што нас не чуюць, нас не бачна, нам не даюць прыняць рашэнне. Вось гэта, напэўна, гэта было ўжо такое падняццё ўнутранай свядомасці беларуса. Але вы... Вот шчыра, вы тады лічылі, што перамога магчымая, што на участках аддадуць большасць за Міленкевіча? Ну, я вам скажу так. Нельга ісці да перамогі, не верачы ў перамогу. Ну, канешне, кожны, хто бярэцца за справу, мусіць верыць у гэта.
скажем так, узважваючи, што сітуацыя на самой справе эканамічна такая вартасная, і Лукашенко моцны і так далей. Але ў нас былі прыклады і ружовай рэвалюцыі, рэвалюцыі руж грузінскай у той час, і аксамітнай рэвалюцыі, і як бы розныя такія прыклады, да, аксамітнай, аранжавай. Былі такія прыклады, якія натхнялі. Таму верылі, канешне. Тое, што не атрымалася, ты разумееш, это досвед, але вера, калі ты ідзеш, мусіць быць абавязкова. А калі вылучыўся таксама тады Александр Казулін, як вы ўспрымалі? Вот ідзе два кандыдата. Адзін, як быццам бы, незалежны кандыдат аб'яднанай апазіцыі, а другі таксама нібыта незалежны. Але гэта збівала вас з панталыку? Ну, з панталыку не збівае, таму што у цябе ёсць свая мэта і свае планы, свае магчымасці і так далей. Але гэта на самой справе гэта такая неправільная, непрымальная пазіцыя, таму што партыя сацыял-дэмакратаў таксама удзельнічала ў выбарах адзінага кандыдата і так далей, і потым яны проста вырашылі па-свойму. Прычым мы памятаем, што Александр Казулін як бы пераняў, можна сказаць, калі такім прыгожым словам сказаць. Купіў, цяпер кажуць. Купіў, это правда. Таму што я вельмі добра ведаю спадара Ляўковіча, это берасцеец і так далей. Так, это былы старшыня, для тых, хто не ведае, былы старшыня гэтай партыі. І ведаю падрабязнасці этого ўсяго. Таму это проста такое, ведаеце, рашэнне. Ну, кожны мае права, канешне, але гэта не за Беларусь, не для Беларусі. А тады вы спрабавалі неяк дамовіцца, напрыклад, з Казуліным да выбараў яшчэ, там, не пару месяцаў да выбараў? Ну, вы бачыце, што мы, канешне, Александр сустракаўся з ім, і на некаторых сходах яны былі разам і гаварылі разам, таму што у такім сэнсе ваяваць бессэнсоўна і не патрэбна. Трэба, наадварот, разам выкарыстоўваць усе сілы. Але не ва ўсім это была такая згода. Не ва ўсім атрымлівалася. Менавіта, чаму, напрыклад, не ўдалося пераканаць адзін другога там зняцца, каб адзін чалавек шоў? Таму што гэта распыленне галасоў таксама. Казулін быў больш такі, як гэта сказаць, ну, Александр карыстаўся беларускай мовай, ён гаварыў пра Еўрапейскі Саюз. Александр Казулін хутчэй успрымаўся як такі, не то што прарасейскі, але больш прыхільны Расіі, гаварылася нават публічна тады пра нейкія расійскія ўплывы, расійскія грошы. Ну, калі вы прааналізуеце кожныя выбары, якія былі ў Беларусі, у Беларусі заўсёды былі кандыдаты, якія былі падтрыманыя тым бокам. І таксама, калі пачытаеце Александра Міленкевіча, то будзеце ведаць, што ён гаварыў не раз, з якой мэтай гэта рабілася. Это і напужаць Лукашэнку, і пасварыць унутраныя сілы, і ўвогуле паспрабаваць падтрымаць і так далей. І потым, калі вы узгадаеце, то кожны з гэтых кандыдатаў быў закрыты за краты. Вось, і пачыналіся таргі з Лукашэнкам, то бок санкцыі і так далей. Беларусь была зноў такі закрытая ад Еўропы. То бок гэта такі, калі прааналізаваць, то гэта такі сцэнар, які проста паўтараецца па коле. І, на жаль, не заўсёды мы вось гэта асэнсоўваем, таму што нам бы зрабіць высновы, і тады мы хутчэй крочым наперад. Вось. І у тым 2006 годзе таксама такая рэч была. То бок Александр Казулін на самой справе ён быў такі больш ваяўнічы, больш такі моцны, але, на жаль, ягоныя студэнты, ягоныя выкладчыкі, якія працавалі ў БДУ, яны гаварылі, што не сказалі б, што гэта дэмакратычны настолькі лідар, настолькі дэмакратычны чалавек. Калі не памыляюся, Паўла Северынца выкінулі з БДУ якраз падчас рэктарства Казуліна. Так. Ну, гэта таксама цяжка ацаніць гэта на яго. Нехай проста сам спадар Александр пра гэта думае. Але у гэтым сэнсе ім было і цяжка цалкам дамовіцца. Дамовіцца, каму зняцца? Александру Міленкевічу, якога выбраў Кангрэс? А як вы думаеце, колькі тады магло сапраўды прагаласаваць за Міленкевіча? Ну, гавораць, што 25-28%, то бок чвэрць беларусаў, это не так мала. Для чалавека, якога вы кажаце, я памятаю БГ,
такую газету Петра Марцева, памятаеце, так само, светлой памяти. Там была, там была такое фото, дзе адмыслова Александр Міленкевіч выходзіць з пераходу на чыгуначным вакзале з таким заплечнічкам за спиной. То бок, і вся статья была, артыкул весь быў пабудаваны на тым, што невядома хто, нейкая такая белая варона, такой чалавечак з некага Гродна, як бы тут такія ваўкі магутныя і так далей, і раптам вось... Правінцыянал. Да, такі правінцыял, да. Но, як бачыце, просто атрымалася, таму што людзі чакалі менавіта. Чаму вось за гэты час я б сказала, што ніколі ніхто не сказаў, вот паклаўшы руку на сэрца, кажу, ніхто ніколі не сказаў дрэннага слова. Мы ніколі не чулі ў спіну, напрыклад, каб Александра хтосьці ганьбіў. Просто вось за столькі гадоў. Уже прайшло практычна з гэтага 30 гадоў, з 2006. Я думаю, таму, што унутраная існасць беларусаў, яна вось якраз такая. Спакойная, узважаная, інтэлігентная. То бок ён адпавядаў вось гэтаму пачуццю унутранаму, вось гэтага годнага беларуса. Але прагаласавалі беларусы, калі верыць нават вашым падлікам, то, што вы называеце за чалавека, зусім адваротнага. Неузважанага, неінтэлігентнага. Не адмаўляйце адміністрацыйны ресурс, это раз, не адмаўляйце тую ж самую высокую эканоміку, развітую той час і так далей. Але чым далей, тым это набірала больш моцаў і сталася па-іншаму. Я памятаю, я туды прысутнічаў на плошчы корэспандэнта, быў маладым зусім, это было 20 гадоў назад якраз. Я памятаю, калі пачалі расстаўляць намёты, і, вы, здаецца, пад раніцу прыйшлі з Александром. І многія гаварылі, што Міленкевіч і Кулей не вельмі хацелі, каб гэты намётавы гарадок, который студэнты, маладыя людзі расклалі, каб ён там узнік. Неправда. Гэта таксама пушчаныя такія чуткі. Гэта ўсё неправда. Таму што, як я ўжо гаварыла, прыклады бралі з тых краінаў, дзе ўжо адбылася рэвалюцыя. Бо это пасля Украіны якраз было, дзе і там это ўсё было, і Сербія это было, і паўсюль это было. І таму тут таксама это рыхтавалася, і моладзь рыхтавалася, ўсё это было. Але ў самім штабе былі розныя меркаванні. Это я шчыра скажу, што там, я не прысутнічала на паседжаннях, але просто гэта, па-першае, было чутна, потым гэта гаварылася ўслых. І на самой справе было па-рознаму. Хтосьці лічыў, што гэта вартасна, хтосьці не. Але штаб рыхтаваў таксама свой намётавы гарадок, і намёты былі, намёты проста былі ў парку Янкі Купалы, і іх не ўдалося прынесці. І вельмі добра, што Алесь Мазур і Вячеслав Сіўчык, што яны як бы арганізавалі гэта і здолелі, таму абсалютна нічога такога не было. Адзінае, што было вельмі важным, калі праз некалькі дзён не ўдавалася не зрабіць туалеты, сталі хапаць тых, хто несе ежу, пайшлі марозы даволі высокія, то Александр, ён проста хадзіў па гэтых намётах і размаўляў з людзьмі. Ёсць такія фота з этой моладзю, што і як. Мы стаялі некалькі начэй, мы былі цалкам у гэтым ацэпленні таксама разам з усімі. Вось. І моладзь сказала, не, мы не зайдзем. І тады ніякае пытанне пра тое, што там заклікаць, каб зышлі, не было. А які мог быць разлік? Ну, стаіць там колькі 20 намётаў. Гэта выглядала тады, сціпленька, але з густам. Это не так, як ва Ўкраіне, дзе там на Майдане стаіць поўна намётаў, десятак, трохі больш намётаў. Купка людзей адчэпленая абсалютна міліцыяй. На што это людзі маглі спадзявацца? Нельга параўноўваць Украіну і Беларусь. Таго часу і зараз нельга параўноўваць. Ва Ўкраіне, як мы казалі, з канапы трэба было падняцца, каб пайсці на рэвалюцыю. А ў Беларусі трэба было пераадолець сябе. Таму што калі табе расказваюць, што пацукоў закінулі ў ваду, а на дахах снайперы, а вас будуць сажаць і страляць і так далей, і у нас ніводнага канала па тэлебачанні, ніводнага радыё і прэсы практычна не засталося. Да. І людзі проста выйшлі і былі, і гэта была на самой справе, это была годнасць такая ўнутраная, што мы хочам паказаць, што мы ёсць. Мы ёсць, мы стаім, мы цябе не баімся. Вось так.
можно было бы сказать про Лукашенко. А в Украине это просто магчымасці былі. Там каналы працавалі, про гэта рассказывали. И люди, конечно, имели магчымасць просто проявить себе больше так активно. Что хотели показать гэтыя, вот, не так шмат гэтых намётаў, а яны былі. Я думаю, что той, хто прайшоў праз гэтую плошчу, ну, па-першае, плошча стала называцца плошча Каліновская, правда? І яна, напэўна, такая і будзе. І гэта ўсе памятаюць. Той, хто прайшоў праз гэта, яны іншыя людзі. Гэта тыя, хто нясе ў сабе вось гэта адчуванне еднасці, сілы. Можем один прыклад назваць. Зміцер Дашкевіч тады быў так званым дыджэем этой плошчы. Фактычна, яго быў зорны час, калі ён увайшоў у такую палітыку, да яшчэ моладзевую. Шмат хто. Шмат хто. Я ведаю з плошчы вельмі шмат людзей, якія сёння і ў Польшчы, і ў Беларусі ёсць, і ў іншых краінах. Гэта людзі, якія, скажам, так і захавалі ў сабе гэты агеньчык і пайшлі наперад, яны беларусы ўнутрана так і засталіся і ведуць сёння за сабою. Але чаму не ўдалося, вот, кажется, 25-28%? Ну, чаму хаця б там не 45%? Дазвалялі ж, вы самі кажаце, былі ў 113 раёнах Беларусі. Так? Я памятаю, тады вельмі папулярны быў прыклад у Гомелі, так, што там прыйшоў летні цэлы стадыён людзей, некалькі тысяч чалавек. Так, да 7 тысяч. Так, вельмі шмат. Ну і быццам бы сапраўды Александр Міленкевіч, ён быў такі спакойны, паважлівы, выклікаў давер, але не атрымалася. Ну, толькі ж адмінрэсурс. Зміцер, чым не атрымалася? Я вас паклікаў, я такі пытанні задаю сёння. Я просто, ведаеце, я разумею. Але, па-першае, 113 раёнаў гэта не падчас перадвыбарчай кампаніі, таму што якраз падчас перадвыбарчай кампаніі ездзіць і сустракацца не давалі. Я добра памятаю, як з намі ехаў Валер Мазынскі, рэжысёр, і Валер Каліновскі. І, па-мойму, у Жалудку ці дзесьці там паназганялі вось гэтых ідэалагічных супрацоўнікаў, якія ўвесь час задавалі правакацыйныя, можна сказаць, пытанні. Вось. А адзін паўтараў бясконца: «Адна страна, адзін прэзідэнт, адна страна, адзін прэзідэнт, нам нікога не трэба» і так далей. І такое проста спяваў на гэтую публіку. Вось. Нам двойчы аблілі кіслатой машыну. Гэта шведская старенькая Вольва было, і таму уся фарба аблезла, але машына вытрымала. Нам пракалолі 13 колаў за гэты час, то бок у розных месцах. На дарогах стаялі супрацоўнікі міліцыі, там, паліцыі, і затрымлівалі даі, і затрымлівалі, каб не даехаць і так далей. І таму цяжка было сустракацца. І людзі таксама ўжо былі гэтым запужаныя. Гэта першае. Па-другое, перад выбарамі практычна ўсе кіраўнікі штабоў абласных селі за краты. Папярэдне адміністрацыйным рэсурсам іх пасадзілі. І можна сказаць, што гэта таксама паўплывала, таму што мы не будзем здымаць, што людзі баяліся за сваю сям'ю, за сваё працоўнае месца, за свае, за жыццё, таму што іх пужалі ўвесь час. Таму розныя складаючыя. І тое, што я казала, што яшчэ, можа быць, не наспеў той час, пачынаў спець, але не наспеў, а з другога боку мы не адмаўляем тое, што такая дыктатура, яна мацнела і папярэдне змагалася ўжо з тымі, хто іншадумцы. Выбары прайшлі, некаторых пасадзілі. Александр Міленкевіч працягнуў палітычную кар'еру, і, па сутнасці, наступствам гэтых выбараў стала ўзнікненне руху за свабоду. Як вы ацэньваеце, што гэты рух тады значыў? Ці атрымалася тое, што хацеў сам Александр? Спачатку хочу сказаць, што палітычную кар'еру Александр Міленкевіч працягнуў не так, як яна магла б і мусіла б працягнуцца. Таму што на пачатку, пасля таго, як адбыліся выбары, было пытанне пра тое, што, па-першае, іх там пасадзілі ўсіх на 15 сутак. Казуліна на гады, на 5 гадоў, а усіх кіраўнікоў і штаба, і ў Менску пасадзілі на суткі. Вось. На мітынгу 25-го на Дзень волі Александр абвясціў аб стварэнні руха за свабоду,
І гэта была такая як бы ідэя аб'яднаць тых, хто быў супраць, хто галасаваў на гэтых выбарах, хто хацеў ісці наперад, хто хацеў бы працягваць як бы змагацца за вольную Беларусь. Практычна праз тыдзень на сустрэчы, ну, не праз тыдзень, а пасля таго, як уже выйшлі з-за кратаў, на сустрэчы лідараў партыі і кіраўніка штаба і так далей, было сказана, што ты быў адзіным кандыдатам, таму што гэта было пад гэтыя выбары. А цяпер мы кожны асоба, кожны штосьці значым. Вось, у нас тут свае партыі, мы не хочам, каб яны развальваліся. І, скажем так, як я казала, інструмент, які можна было выкарыстоўваць далей і ісці з ім, ён проста быў адкінуты. Лічу, што гэта памылка, таму што ў Александра ніколі не было жадання кіраваць такога. Яго было жаданне змяніць, дапамагчы, весці. Ну, я думаю, што вы ведаеце проста яго як чалавека і ведаеце, што гэта так. На жаль, гэта не атрымалася. І таму, калі памятаеце, у 15-м годзе гэта было ўжо 11 кандыдатаў, і гэта ні да чаго не прывяло абсалютна. У 10-м годзе 11 кандыдатаў, у 15-м увогуле цішыня практычна там пару чалавек. Вось, і толькі 20-й ўжо быў новым выбухам. Але ці ўдалося самому руху за свабоду, па сутнасці, маючы сацыяльны капітал, который ён атрымаў на гэтых выбарах, большую распазнавальнасць, можна было па вялікім рахунку перазысці гэтыя партыі ўсе? Такая мэта не ставілась. Калі б гэта была мэта стаць такой партыяй, альбо аб'яднаннем, альбо штосьці, але рух за свабоду таксама быў інструментам. І ён шмат зрабіў рэчаў, якія паўплывалі і на палітычную сітуацыю ў Беларусі. То бок это былі спецыяльныя сустрэчы еўрапейскія, якія, скажам, сёння вось Святлана Ціхановская ладзіць такія сустрэчы. Тады гэта былі сустрэчы, таму што, ведаеце, Александр заставаўся для Еўропы і для свету легітымным кандыдатам. Ён быў абраны адзіным кандыдатам на легітымным кангрэсе. Таму перад тым, як ехаць, напрыклад, ніхто не мог проста... Нема такой магчымасці замяніць. Вось, ведаеце, я вось з Міцер хачу паехаць замест Александра і так далей. Паехалі замест Ціхановскай. Да, ну, это немагчыма, таму што гэта была наданая легітымнасць, была наданая не проста чалавекам, это была групай людзей пры галасаванні і так далей, яна была наданая. І таму Александр меў магчымасць удзельнічаць у такіх самітах. Ён перад гэтым абавязкова раіўся з усімі, на такія сустрэчы ездзілі і кіраўнікі партый разам і так далей. І гэта была такая мэта таксама, каб Беларусь заставалася на мапе, каб яна не сходзіла з павесткі, каб можна было уплываць на сітуацыю з палітычнымі вязнямі, з моладдзю, якую выкідвалі з універсітэтаў і з працы. То бок рух рабіў сваю вось гэтую працу, такую падрыхтоўчую, такую, ну, штодзённую, можна сказаць, беларушчыну там аднаўлялі, дзе можна было. То есть гэта была такая, як сказаць, гэта была такая збіраючая праца. Збіраючая. Яна не мела мэтай, вось зараз мы тут наперадзе сцяг паставім і пойдзем. Так было калісьці і з тым жа самым барцам. То бок штодзённая праца прывяла да таго, што ў пэўны момант гэта проста, гэты інструмент быў выкарыстаны. Тое ж самае з рухам. Ён проста быў як, рыхтаваўся як інструмент, які ў пэўны момант мог спрацаваць. Спрацаваў? Не. 10-й год, я ж яшчэ раз скажу. Калі 11 кандыдатаў, спрацаваць цяжка. А чаму, дарэчы, Александр Міленкевіч не пайшоў на выбары 10-го года? Тады гаварылася пра гэта? Ён спачатку гаварыў, што ён збіраецца пайсці, але калі стала вядома, што кожны ідзе паасобку і з'яднаць немагчыма, то бок сустрэчы, размовы, перамовы ні да чога не прывялі, то бок аб'яднання не атрымалася. Але тады гэтыя кандыдаты гаварылі, што гэта па вялікім рахунку таксама лагічна, пэўна, таму што кожны працуе на пэўную мэтавую групу, там сацыял-дэмакраты, хрысціянскія дэмакраты, там саннікаў, і што чым больш кандыдатаў, тым больш яны галасова адцягнуцца ад Лукашэнкі. Ну, это спрацавала?
Ну, калі мы не ведаем, таму што мы не ведаем, як галасавалі людзі, вельмі цяжка сказаць. Пры тым, што там на датэрміновым галасаванні галасуюць не палова. Калі ўсё, што ёсць, складаецца пад адну асобу, адзінага кандыдата, як это склалася спачатку пад Александра, потым пад Светлану Ціхановскую, скажыце, это мацней, чым калі это расклалася па гэтых? Ну, это ж вядомая рэч. Можна цудоўна, можна сказаць, што вось моя партыя пайшла наперад, але для Беларусі ўвогуле это адыграла нейкую. Просто вельмі часта я чуў такое меркаванне, што праблема ў тым, што ўсе там збіраюцца падчас выбару, а пазней разыходзяцца ў тым, што гэта патрабаванне пэўных замежных партнёраў, так? Што беларуская пазіцыя павінна аб'яднацца, што гэта не ідзе ад сэрца, так бы мовіць, ад душы саміх гэтых людзей, і таму яны як бы, каб атрымаць пэўнае таксама і фінансаванне, бо зразумела, што гэта не робіцца толькі на ўласныя грошы, это робіцца у тым ліку на гранты праз незалежныя арганізацыі, і таму яно ўсё пастаянна развальваецца. Не згодная з вами. Як прыклад прыведу і збор, які быў на палітвязняў, і збор, які быў зараз на Александра, і зборы і так далей. Калі людзі адчуваюць тое, што яны могуць, тое, што яны уплываюць, ёсць магчымасці і так далей, ніхто не будзе кіраваць. Але гэта зараз, а тады трошкі іншая сітуацыя. Я сумнеюся, што тады можна было б абвясціць збор сродкаў і 30 000 еўра, як на гаспадар Александра, сабраць там за адны суткі. Ну, гэта не за адны, за трое практычна, але не, я ўсё ж такі з вами не згодная. Я лічу, што уплыву парады, ну, конечно, потому что мы уже говорили про тое, што калі краіны прайшлі Беларусь, практычна ідзе апошняй да вось гэтага моманту свабоды, вольнасці, дэмакратычнай дзяржавы, яна ідзе апошняй. З аднаго боку гэта дрэнная рэч, цяжкая, таму што мы ўсё чакаем, і ніяк нішто не адбываецца. А з другого боку у нас ёсць прыклад. Мы можам проста глядзець і параўноўваць, штосьці прыняць, штосьці не прыняць. Таму кіраваць, чтоб проста прыехаць і сказаць, вось вы мусіце такім чынам, ну, можа быць, хтосьці прыслухоўваецца, але мне здаецца, звычайны такі памяркоўны, як мы кажам, узважаны беларус, ну, ён падумае 10 разоў і кіраваць беларусамі таксама, так што, а ну-ка, все стоіла, не. Я прыгадую, тады таксама былі спробы гаспадар Александр аб'яднаць, ствараць пэўныя кааліцыі, зноў жа такі быў тады ў той час, я прынамсі памятаю, здымак зноў жа з Берштаў, каля вашага дому сабраліся розныя палітыкі, я памятаю, там, здаецца, быў там Алесь Міхалевіч, ці не быў там Рыгор Касцюсёў, не ўзгадаю, але некалькі палітыкаў. Чаму гэтыя спробы таксама не спрацавалі? А ў чым яны павінны былі, па-вашаму, спрацаваць? Яны спрацавалі ў партнёрскіх стасунках, у супрацы, у адносінах, у планах, у канкрэтных імпрэзах, можа быць, мерапрыемствах, рухах. А ў чым яны мусілі спрацаваць? Мне цікава, чаму кандыдат у прэзідэнт Александр Меленкевіч, который сапраўды чвэрць насельніцтва магло прагаласаваць, ён не выкарыстаў гэты капітал пазней, не здолеў. А людзі, умоўна кажучы, абсалютна ноунеймы на той час, там Віталій Рамашэўскі пашоў кандыдатам з беларускай хрысціянскай дэмакратыі. Ну, колькі пра яго ведала там 1% людзей. Ну, таму я яшчэ раз паўтараю, што проста гэта было рашэнне тых, хто дапамагаў, хто ўдзельнічаў у кампаніі 2006 года. І, скажам так, за імі стаялі партыі, напэўна, прымалі гэта рашэнне. Таму сказаць, што чаму Александра не выкарыстаў, якім чынам купіць партыю, ці пераканаць. Збудаваць партыю, напрыклад. Не было такой мэты. Было? Не. Збудаваць партыю, не. Рух не збіраўся ператварацца ў партыю. Гэта быў рух, у які мог увайсці і той, хто партыйны, і той, хто беспартыйны. А калі гэта партыя, яна вымагае, у яе ёсць свой статут, свае правілы, свае мэты, свае эты. Александр беспартыйны чалавек. І пазней ён знік з палітыкі. У грамадскай дзейнасці, канечне, заставаўся, але па вялікім рахунку і рух таксама. Яго, ну, не вучні, канечне, але Юрый Губарэвіч стаў кіраўніком руху, так? Это былі выбары, адкрытыя выбары, таму што немагчыма кіраваць, браць прыклад з Лукашэнкі і кіраваць бясконца. І таму праз некаторы час это былі абсалютныя выбары, на якіх перамог Юрась Губарэвіч. Але я што-то прыгадваю, што Александр Меленкевіч, здаецца, і не хацеў перамагаць на тых выбарах. Ці гэта не так? А ён не імкнуўся гэта рабіць, таму што ў гэты час... Чаму ён не хацеў заставацца там? Не ў руху, не ў сэнсе руха. У гэты час як бы
адкрылася такая новая плынь, і гэта была падказка, можна сказаць. У гэты час пачаліся працэсы ў Еўрапейскім гуманітарным універсітэце, калі вы памятаеце. Еўрапейскі гуманітарны універсітэт у той час як бы выкарыстоўваў такую гучную шыльду універсітэт на выгнанні. Але беларускага там было вельмі не шмат. І за гэта якраз вось і усе прадстаўнікі грамадзянскага сектара і палітычнага сектара, ну не то, што змагаліся, а проста спрабавалі ўсё ж такі змяніць эту сітуацыю. І Александру тым ліку. І калі Еўрапейскі гуманітарны універсітэт абвясціў аб конкурсе на пасаду рэктара, то светлай памяці Станіслав Шушкевіч і Алесь Беляцкі і Андрэй Дынько сказалі, што для Александра это была б вельмі важная рэч, таму што ён абсалютна беларускі, ён доктар навук, і ён як бы мог бы ў гэтым паўдзельнічаць. Александр не выйграў гэтыя выбары, але ён быў такім асенізатарам, таму што з гэтага часу там пайшлі тэктанічныя змены, все адчулі, што там трэба памяняць і так далей, што там дрэнна, гэта ўсё всплыло на паверхню. Вось, і ЕГУ на самой справе стаў рухацца ў бок бліжэй да Беларусі, да беларускасці. А Александр зноў-такі можна сказаць, з парады, з падтрымкі тых людзей, якіх я назвала, ён заклаў вольна-беларускі універсітэт. Менавіта гэта праект, которым ён займаўся апошнія гады. Я памятаю, нават на Радыё Свабоды двойчы, здаецца, рабіў з ім інтэрв'ю пра гэта. Раскажыце, што гэта за універсітэт? Туды можна паступіць? Ці калі туды можна будзе паступіць? І чым вы там займаліся? Вольна-беларускі універсітэт – гэта лічбовы універсітэт, які з'яўляецца паслядыпломнай формай адукацыі. Гэта курсы ў розных галінах. Чытаюць гэтыя курсы, пераважна яны чытаюцца на беларускай мове. Курсы сертыфікаваныя, то бок выпускнікі атрымліваюць сертыфікат таго універсітэта, які з'яўляецца партнёрам у правядзенні гэтага курса. Гэта Вроцлаўскі універсітэт, таму што ён самы такі адміністрацыйна блізкі партнёр, альбо гэта можа быць універсітэта Цывітас, гэта можа быць Лодзінскага універсітэта, гэта можа быць Бардо і так далей. То бок тыя універсітэты, з якімі гэта адбываецца. Тэматыка такая, там зараз закладаем такую школу эканамічную, таму што вельмі высокім попытам карыстаюцца эканамічныя праграмы, эканамічнага плана, напрыклад, прадпрымальніцтва як стыль жыцця, альбо міні-MBA. Карыстаюцца попытам такія праграмы, як міні-MPA, якія чытаюцца таксама. Ёсць грамадзянская складаючая, ёсць гісторыкі, якія таксама чытаюць такія праграмы і курсы. І ўжо вызначыліся некалькі такіх кірункаў, якія могуць быць самымі асноўнымі. Што важна, што шукаюцца беларусы, нашыя маладыя выкладчыкі, якія абараніліся у розных універсітэтах свету і могуць чытаць гэтыя лекцыі па-беларускі. Вот, напрыклад, зараз у нас такі быў перыяд тэхнічных праблемаў, таму што ў сувязі з хваробай Александра атрымалася, што проста па тэхнічных прычынах немагчыма было вось гэты першы семестр актыўна рабіць гэтыя курсы, але зараз на восень і далей плануецца ўжо са шведскім інстытутам, з універсітэтамі польскімі праграмы, якія будуць па рэгіянальнай палітыцы, па эканоміцы. І у нас як бы ёсць такі высокі попыт з беларусаў студэнтаў, это в асноўным выключна беларусы, з 55 краінаў у нас вучацца студэнты. Это на адлегласць, это онлайн. Вось. Ну, это дорага каштуе? Бескаштоўна для беларусаў. Людзі, которые нас глядзяць, ёсць беларускі універсітэт абсалютна бясплатны за мяжой. Так. Ён не дае бакалаўрыату, ён не дае звання магістра, але ён сёння дае тыя прыкладныя веды і дакумент, што ты гэта скончыў, што з'яўляецца такім дынамічным для кожнага чалавека. Сёння не настолькі важная становіцца сама адукацыя, як твае веды, якія ты набываеш праз всю жыццё.
Некаторыя нават кажуць, што хутка не патрэбна будзе вышэйшая адукацыя, таму што Магчыма. будзе праз нейкія курсы хутчэй набыць нейкія веды, бо раней не было такіх інструментаў, як там Так. чат GPT або інтэрнэт так разгарнуты. Глядзіце, я яшчэ хацеў напрыканцы пару хвілін пагаварыць пра вашу працу, таму што вельмі часта, калі вот, прапагандысты, дыктатура ў Беларусі хоча пакрыўдзіць дэмакратычныя сілы, там, лідараў, яны гавораць, што ты людзі нічога не умеюць. Яны займаюцца гэтым усё жыццё, такі ездзяць па нейкіх там грантах на нейкія семінары. Вы жывяце ў Польшчы, і вы з'яўляецеся лагапедам. Раскажыце, вы працуеце з палякамі, з беларусамі, як это ўвогуле выглядае? Ну, гэта адна са складаючых маёй працы, таму што я займаюся зараз і універсітэтам таксама. Я была там толькі як каардынатар грамадзянскай адукацыі. Вось цяпер трошкі шырэй ёсць гэтыя абавязкі, таму што як бы трэба, каб універсітэт працягваў працу, і наша каманда стараецца ў гэтым. А як лагапед это моя першая адукацыя, якую я калісьці атрымала. І у які-то час так адбылося, што гэтай гранню трэба было павярнуцца, таму што яна рэч такая прыкладная, яна не залежыць ад таго ні ад кога, толькі ад цябе самога. Ты можаш працаваць з гэтым і падтрымліваць сябе фінансава. Таму калі мне трэба было з'ехаць пасля смерці бацькі ў Берасці, вось там засталася мама, і трэба было ёй дапамагаць, то я вярнулася да гэтай сваёй спецыяльнасці першапачатковай, аднавіла гэтыя веды новыя, там скончыла некалькі новых курсаў, каб гэта ўсё зрабіць. Вось, і працавала ў медычным цэнтры ў Берасці некалькі гадоў. А потым, калі вымушана мы пераехалі сюды, то ў мяне былі і онлайн пацыенты, з якімі я працавала па ўсім свеце, і зараз яны ёсць. Пераважна гэта якраз беларусы, якія гавораць па-беларуску, таму это проста цудоўна. Это так прыемна, калі ў цябе і ў Германіі, і ў Ірландыі, і ў Злучаных Штатах, і ў Канадзе маленькія беларусы і старэйшыя беларусы размаўляюць па-беларуску, і ты як бы з імі вось працуеш. А потым тут адкрыла кабінет. Зараз, на жаль, я вымушана ад яго была адмовіцца, таму што проста не хапае часу. І я працую ў медычным цэнтры Астрамед. Вось. Веду прыём, і гэта вельмі цікава, гэта складана, але цікава, таму што я працую на беларускай і рускай мовах, прымаю і украінцаў, таму што я яе добра разумею, і палякаў, калі гэта кансультацыя. То бок, калі гэта трэба паставіць гук ці штосьці, то я з польскай аўдыторыяй не працую, бо носьбітам мовы я не з'яўляюся. Вось. І гэта вельмі цікава, таму што ў мяне зараз пацыенты такія 30 гадоў, там, і старэйшыя блогеры, якім раптам захацелася прыгожа гаварыць. Вось. І таму гэта... Хто мог падумаць? Так, это вельмі прыемна. Людзі проста ў нейкі час, якія звязваюць сваё жыццё з прафесіяй размоўнай, яны адчуваюць, што ім патрэбна добрая дыкцыя, прыемная міміка і так далей. І это проста цікавая праца. Зноў жа прапаганда кажа пра тое, што ў Польшчы, дзе вы жывяце, лекару пачынаюць ужо выганяць, у тым ліку беларускіх, няма плаціць грошай ім за гэта. Тут нібыта некая хваля шавінізму ідзе. Абсалютна неправда. І за час хваробы і аднаўлення Александра і ўвогуле я шмат сустракаю нашых беларусаў, якія вельмі дасведчаныя лекары. Шчыра ім дзякую, таму што это вельмі прыемна, што яны якраз з Александрам маглі пагаварыць не па-польску, а на беларускай мове. Вось. І я думаю, што проста самае галоўнае, што ёсць вось у беларусаў, гэта у большасці, па крайней меры, з тымі, з кім я сустракаюся. Гэта правіла «ніколі не здавайся». Дзякуй вялікі, перадавайце Александру, і я ўжо зараз, як кажуць, забіваю стрэлку на сустрэчу на гэтай канапе разам з Александром Міленкевічам. Дзякуй вялікі, Спадарніна. Дзякуй вялікі.